Вось так выглядаў уезд на паром з лунінецкага боку яшчэ ў сярэдзіне сёлетняга сакавіка. Бераг тады быў роўны. Сёння ж карцінка істотна змянілася, як і сама Прыпяць. Засушлівае лета і амаль бясснежная зіма зрабілі сваю справу. Вада літаральна выпарылася з ракі. І здарылася гэта бадай што на вачах тых, хто першым адчуў негатыўныя прыродныя змены – супрацоўнікаў пароўнай пераправы, якая звязвае два раённыя берагі – Лунинецкий и Столинский. У нас, вот видите, стоит знак 2 тонны. Вот, это уже значит, транспорт более крупный мы не пропускаем. Так грузоподъемность парома наша 60 тонн. А так мы где-то тонн 20 берем. Что такое критичное понижение ўзроўню воды, супрацоўнікі пераправы ведаюць не па чутках. Прыпяць у гэтых мясцінах мялела так, што не толькі спыніла навігацыю, а нават дазваляла сябе ўброд пераадольваць. Але так было не заўсёды. Было время, весной разлив, вода стояла вон до шлагбаума. Вы можете представить. Мы шли в сапогах, вот поднимались, значит, на уровне вот этих вот лестничных маршей воды. Нягледзячы на існуючыя складанасці і пагрозу заўчаснага спынення руху праз Прыпяць, паром працуе па графіку. Па інфармацыі Белгідрамета, на сённяшні дзень па Беларусі амаль паўсюдна назіраецца невялікі ад 1 сантыметра да 13 прырост узроўню вады ў рэках. А вось у Піне, згодна з данымі, узровень вады працягвае падаць. Да гэтай акалічнасці сёлета дадалася яшчэ адна. Гэта будаўніцтва моста, з-за якога рэку перакрылі пантоннай пераправай. Усё разам плюс нетыповае для нас надвор'е з моцнымі ліўнямі і высокай летняй тэмпературай прывялі да рэдкай з'явы. У водах Піны актыўна размножылася расліннасць, што ў сваю чаргу прыцягнула ўвагу журналістаў і грамадскасці. По информации сотрудников Института ботаники, здесь наблюдается 3 вида растительности. Это многокоренник обыкновенный, ряска малая и сальвиния плавающая. Если первых 2, они довольно-таки распространенные, то сальвиния плавающая, она находится под охраной, занесена в Красную книгу. Его можно встретить только в чистых водах. Он служит индикатором качества, состояния воды. Па словах аднаго з вядучых эколагаў Брэшчыны, зарастання воднай тэрыторыі гэтай культурай з'ява менавіта для нашага рэгіёна тыповая. В областном центре уже несколько лет кряду можно наблюдать абсолютно сплошные заросли одного единственного растения, которое называется сальвиния плавающая. Оно очень широко распространено на планете, но только в теплых климатических поясах. Там, где она пышно разрастается, серьезных химических загрязнений воды, как то там плавающими активными веществами, нефтепродуктами или пестицидами как раз и нет. З надыходам халадоў трапічнае госце спыніць сваё актыўнае распаўсюджванне. Але ў гэтым выпадку яе карысная дзейнасць працягнецца. Адміраючы, сальвінія ўгнойвае дновы грунт, а вось з адкрыццём моста і аднаўленнем воднага руху відавочна, што расліна ўвогуле перастане так масава, як сёлета расці ў гэтых мясцінах. Тацяна Будгусаім, Анастасія Цукун, Александр Дзяршенко, тэлерадыёкампанія «Брэст».